Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Мне здаецца, увогуле, у сэнсе таго, што нічога не адбываецца і час спыніўся, гэта датычыць увогуле ўсёй нашай краіны. Ні мы, ні людзі вінаватыя ў тым, што мы жывём так, як ёсць, всё-таки. Хожу играть у интеллектуальные гульни раз на 2 тыдні. Я у телевизоры гляжу чемпионат Италии. Я сама себе пропановывать не умею. Хочется ж быть идеальной. Вітаю! Сёння ў нас гутарка з Настай Кудасавай, паэтка, якая ў 2016 годзе за паэтычны зборнік «Маё не вымаўля» атрымала прэмію беларускага пэн-цэнтру за найлепшую кнігу году. Калі мы гаварылі з вамі амаль дакладна 3 гады таму, і я запытаўся вас пра ваш родны горад Рагачоў, у якім вы жывяце цяпер, вы сказалі, цытую, што ваш горад выпаў з кантэксту жыцця. У ім час спыніўся, і ў ім нічога не адбываецца ў сэнсе культурнага жыцця. Канец цытаты. Нешта змянілася пасля апошніх 3 гадоў. Рагачоў вярнуўся ў жыццё. Ведаеце, штосьці змянілася, можа быць, ува мне, можа быць, фокус крыху змяніўся, і нейкі падыход да жыцця. Скажем, просто цяпер я з іншых пазіцый гляжу на тое, што адбываецца вакол. Мне здаецца, увогуле, у сэнсе таго, што нічога не адбываецца, і час спыніўся, гэта датычыць увогуле ўсёй нашай краіны. Я так пажыла, павандравала, разабралася крыху. А мне здаецца, што амаль усюды, у любым маленькім горадзе, куды не прыедзь, там гэтае адчуванне нейкай такой задухі. Як быццам бы мы ўсе выпалі з кантэксту агульнаеўрапейскага жыцця, тварымся ў нейкім сваім уласным соку. Я не ведаю, добра гэта ці дрэнна, просто цяпер у мяне гэта такое філасофскае стаўленне. Скажем, мне просто... Я стараюся спакойней да гэтага ставіцца. Скажем, больш там назіраць за птушкамі, за кветкамі. Карацей, атрымліваць асалоду ад таго, што ёсць, а не думаць пра тое, чаго няма, чаго не стае. Вось, неяк так. Мабыць, нейкае культурнае жыццё тут адбываецца сваё, просто такое, якім яго прывыклі бачыць нашы чыноўнікі, наша дзяржава. Скажем так, як ёй зручней, так і жывуць людзі. Я просто стала больш разумець людзей, якія вымушаны жыць у тых умовах, якія ім стварылі. І, скажем, варушыцца тут, нейкія ініцыятывы ладзіць вельмі складана у тых умовах, у якіх жывуць людзі. Я маю на ўвазе матэрыяльныя, фінансавыя, нейкія там сацыяльныя умовы. Ні мы, ні людзі вінаватыя ў тым, што мы жывём так, як ёсць. Все-таки. Гэта можна назваць адказам на ваше пытанне. Гэта ёсць адказ, але я хачу яго крышку канкрэтызаваць. Прыехаў, скажем, я ў Рагачоў. Што можна рабіць у Рагачове на выходных? Схадзіць у кіно, паглядзець футбольны матч? Што вы робіце, скажем, на выходных, калі хочаце пайсці ў людзі? Скажем, пайсці ў людзі, у нас так кінотэатр ёсць, у кіно схадзіць можна. Ёсць такі парк, зусім маленечкі парк, дзе нешта там для маленькіх дзетак зроблены, нейкія горкі там пагуляць з дзецьмі можна. Просто што я як маці, скажем, я больш лежу на тое, куды можна з дзецьмі схадзіць. Так, нейкіх культурных такіх імпрэз я не ведаю. Вот цяпер летом пачнуцца на летняй сцэне ў горадзе выступы штотыднёвыя нашых мясцовых калектываў. Там будуць з кожнай вёскі, напэўна, нейкія раённыя такія, як это назваць правильно, не знаю, такія калектывы самадзейнасці прыязджаць і ладзіць там нейкія выступы. Я не ведаю, як гэта адбываецца, гэта нейкая разнарадка зверху, каб людзі там рыхтаваліся і летом там штотыдзень прыязджалі, тут выступалі. Я не ведаю, хто ініцыюе гэта, але нешта там такое будзе адбывацца. І, можа быць, для пажылых людзей гэта цікава выйсці ў горад, пасядзець там на лаўцы і на гэтай летняй сцэне паслухаць нейкія спевы. Я хачу сама схадзіць, паглядзець, што там, на якім узроўні будзе. А так, я хожу играть у интеллектуальные гульни раз на 2 тыдні. У нас з'явілася такая забаўка сёлета. В принципе, асноўная моладзь тусуецца цяпер там. Раз на 2 тыдні мы прыходзім у кавярню і гуляем у гэтыя гульні, скажем, гэта нейкі такі выхад у людзі. У прынцыпе, большага, напэўна, нічога няма. Тэатр у нас, нічога такога няма цікава. Нават, ведаеце, была недавно экскурсія ў межах фэсту экскурсавода, мне было так крыўдна. Вельмі цікавую экскурсію зладзіў наш Андрей Чарняўскі, краязнаўца мясцовы. І прыязджалі людзі там з Бабруйска, з Гомеля нейкія цікаўныя. З Рагачова там было літаральна, напэўна, не знаю, 2-3 чалавекі, можа быць. Бок мясцовыя людзі не прыйшлі, ім не цікава тое, што адбываецца ў нас. Яны не ведаюць, можа быць, у нас не працуе рэклама, ці што, ці ўсе занятыя проста працай, зарабляннем грошай, не ведаю. Але, людзям асабліва нічога
нічога не цікава. І нават калі ты пачынаеш нешта рабіць, такое адчуванне, што ніхто ўсё адно не пойдзе. Я вас запытаў пра футбол. У вас там ёсць нейкая спартовая футбольная каманда, якая гуляе за Рагачоў ці не? А вот я ведаеце, што я сама гэтым ніяк не надта цікавлюся, я-то такі хатні заўзятар, я гляджу дома тэлевізор. Я знаю, што была каманда ў нас. У нас і моладзь трэніруецца, ну, ёсць нешта ў Рагачове. А ў тэлевізары вы якія матчы глядзіце? За зборная Беларусі ці, скажам, вы і іншыя яшчэ матчы міжнародныя? Не, я ў тэлевізары гляджу чэмпіянат Італіі, таму што, ну, мне трэба пераключацца, і таму мне трэба нейкае такое, ведаеце, каханне, любоў да чагось іншага. І, скажам, для мяне, ну, італьянскі футбол, гэта, скажам, выключэнне з гэтага жыцця, пераключэнне ў іншае. Таму я гляджу там лігу чэмпіёнаў, ці, ну, з мясцовых вот такіх чэмпіянатаў я гляджу. Файна, нечакана італьянская ліга. Я таксама час ад часу зіркаю на гэту італьянскую лігу, але у мяне, як бы скажем, улюбёная нямецкая ліга, ведаеце, а улюбёная каманда Баварыя, бо там гуляе Роберт Левандовскі, капітан футбольнай каманды Польшчы, і я там, скажем, вось фактычна, каб пад канец тыдня пераключыцца, я гляджу гэтыя матчы. Шкада, ось цяпер вакацыі наступілі, нема гэтых матчаў, так. Ну так, у мяне таксама вот вакацыі, таму што, ну, гэта все-таки вельмі разнастайвае жыццё, калі тебе вот ёсць гэтая праграмка, і ты чакаеш нейкі там сустрэч з спаборніцтвам. Ну, а ці Рагачоў ведае пра сваю найбольш слаўную жыхарку, паэтку Насту Кудасаву, якая атрымала прэмію беларускага пэн-цэнтру кніга году 2016 за паэтычны зборнік «Маё не вымаўля». Вось у той нашай размове трохгадовай даўнасці, што я згадываў, калі я вас пытаў, ці пра вас пісалі ў мясцовай газеце, або ці вы мелі сустрэчу з мясцовымі чытачамі, вы тады сказалі, што пакуль што яшчэ не. А як цяпер, нешта змянілася? Ну, ведаеце, мне нічога не змянілася. Нічога асабліва не змянілася. Я стала думаць, што вот у нашых варунках, у якіх мы жывём тут у Беларусі, калі ты хочаш, каб пра цябе ведалі, трэба ўвесь час варушыцца самому, мабыць. Ну, то бок, я заўважыла, што на слыху, звычайна, тыя аўтары, якія самі пра сябе неяк распавядаюць там у сацыяльных сетках, увесь час прыцягваюць да сябе ўвагу. Можа быць, у маленькім горадзе таксама трэба проста самой сябе прапаноўваць. Не знаю, але, ну, вот, пакуль не атрымлівалася. Я сама сябе прапаноўваць неяк не ўмею, не ведаю як, ці можа проста мне гэта не цікава, скажем, няма такой мэты. Трэба, відаць, больш актыўна, як бы, скажем, самой пра гэта парупіцца. Так, мне здаецца. Калі б вам, скажем, патрэбная была дапамога, скажыце, я пазваню там каму-небудзь у Рагачове, там, ці то папрашу, ці так крыху прысаромлю, што ж вы тут людзі, скажем, такое робіце. Не, ну, ведаеце, мне самой не цікавы гэты вот каля літаратурны такі варушняк. Скажем, мне было важна неяк засяроджвацца на напісанні тэкстаў, а ўжо тое, што пасля, ну, гэты фідбэк, ён важны, але ён неяк так камерна адбываецца. Усё адно ж ёсць людзі, якія чытаюць і нешта кажуць сам нас, там ці пішуць нейкія лісты з водгукамі. Таму, ну, як бы мне хапае, я не магу сказаць, што я вот адчуваю сябе такой там незаўважанай. Ну, кажуць, што мяне ведаюць. Прынамсі, калі называеш прозвішча, то людзі пазнаюць па прозвішчы. Значыць, все-таки ведаюць, што я ёсць. Ну, просто, мабыць, тут няма такой традыцыі запрашаць пісьменнікаў, там ладзіць нейкія спатканні з імі. Калі ўжо мы загаварылі пра тэксты, дык што ў вас напісалася пасля зборніка «Маё не вымаўля»? Вы нешта публікавалі пасля яго, я неяк не заўважыў. Калі будзе наступная вашая кніга? Так, ну, конечно, пакрысе нешта пісалася. Публікацыі былі, кнігі асобнай пакуль яшчэ не. Ой, тут такія кветкі ў мяне прыгожыя, я па дне прыгуляю, просто каб вы толькі бачылі, як тут файна. У мяне былі асобныя публікацыі, вот у маладосці, у часопісе «Верасень», у Дзеслове была публікацыя новых вершаў, на літражы, гэта онлайн-часопіс такі літаратуры. Карацей, ну, там-сям я іх друкавала, іх бралі ў друк, а асобная кніга, я ўсё гэта хачу выдаць, я ўсё рыхтуюся, але ж, ведаеце, ну, хочацца ж быць ідэальнай. І гэты перфекцыянізм, ён не дае пакуль скончыць. Я ўсё перабіраю гэтыя тэксты, і ўсё баюся, што, ну, нешта недастаткова добра атрымаецца. І таму я вот ужо год адцягваю, можа быць, увосень я зраблю новую кнігу, а можа трошку пазней, не ведаю. Але я думаю, што кніга будзе, хочацца, каб яна ўжо была. Таму што нейкі досвед назбіраўся вот за час жыцця тут, за час маіх вандровак, ведаеце, больш нават пішацца ад таго, што не тут ты, а ад таго, што ты кудысьці вырываешся адсюль. І тады збоку бачыш сябе. Збок не трэба ўвесь час рухацца, вандраваць, кудысьці, сустракацца з нейкімі новымі людзьмі. І гэта дае такі вот штуршок да бачання. Вы загаварылі пра тое, пра што ў мяне як бы нарыхтаванае наступнае пытанне. Вось скажыце, калі ласка, крыху пра свае
імпульсы для пісання. Бываюць такія моманты, калі вы адчуваеце, што вось на вас находзіць натхненне і вам конча трэба сесці і напісаць верш. Вось вы сказалі пра падарожжы. Ці, можа, наадварот, верш у вас доўга выношваецца ў галаве і душы? Бывае по-рознаму, ёсць два типы вершаў, сапраўды, адны выношваюцца доўга, бывае, што прыходзіць там пару радкоў і нейкая такая агульная задума, уяўленне, што я хочу сказаць, і трэба яго пісаць. Ну, гэта такія пакутлівыя вершы, я не люблю іх. Але все одно их трэба писать, потому что ты адчуваешь, что вот он, повинен быть. И таки можешь месяцами писать, носить о себе по радку, по слову, збирать. Ёсць и такое, але сапраўды это довольно, пакутлівы процесс. А ёсць такие верши-импульсы, вот якія по натхненню ствараюцца, это мои любимые верши, потому что ты ніколі не ведаешь, як гэта адбываецца, гэта такі цуд для цябе. То бок ты не ведаешь, як ён напісаўся, як яго ўвогуле можна паўтарыць, растлумачыць. Вот, и гэта сапраўды такое імгненнае. Вот ты адчуваеш натхненне, табе трэба абавязкова зараз супакоіцца, сесці і яго цалкам запісаць увесь. Гэта вельмі прыемна, але дзеля таго, каб такія моманты адбываліся, трэба мець такую ясную галаву і трэба больш вандраваць, сапраўды, вот уставаць з места, выходзіць з дому, кудысьці ісці, ехаць, вот сам шлях просто, калі ты просто крочыш, едзеш там у аўтобусе, скажем, гэты рух, і ён стварае нейкі такі рытм, каб пісаўся верш. Ну і галоўнае, канешне, быць закаханай. Разумееце, самае галоўнае гэта вот гэтае пачуццё закаханасці. Я вот недавно з'ездзіла ў Тураў на фестываль кулікоў і закахалася просто ў гэтых кулікоў. І я ехала тут такая закаханая ў гэтых птушак, я зразумела, што ну вот калі ў мяне няма вот гэтых такіх імпульсаў, якія дазваляюць быць закаханай у жыццё, у што заўгодна, у лета, у нейкі горад, да, у спатканні з нейкім чалавекам, там, якога ты больш ніколі не ўбачыш, у прыгожую раку, там, ці не знаю, вот зараз салаўі будуць спяваць, хачу ўначы схадзіць паслухаць, у нас тут таксама на Днепры спяюць салаўі. Вот усё гэта, калі ты адчуваеш, што ты закаханы у гэта, ці просто закаханы нават у мужчыну. Вот гэта самы класны імпульс, каб пісаць вершы. Калі з нейкай тугі ці з нейкага болю яны пішуцца, яны нейкія такія, ну, не знаю, часам бывае напішаш такі балючы нейкі верш, і нават самой неяк сорамна думаеш, ну навошта людзям такое пісаць? Людзям жа трэба даваць нешта яснае, светлае, каб ім хацелася жыць все-таки. Вот, і мне б самой хацелася пісаць такія вершы, пасля якіх хочацца жыць, каб гэты надрыв адчуваўся. Вы слухаеце гутарку з Янам, у якой паэтка Наста Кудасава распавядае, наколькі цікавае жыццё ў Рагачове, ды як і чаму яна піша вершы. Вось вы паставілі хорошае пытанне, навошта людзям пісаць вершы? Дык паспрабуйце крышку адказаць на гэтае пытанне. Як думаеце, навошта паэзія наогул патрэбная чытачам? Можна без яе жыць ці не? Я думаю, што жыць без яе нельга, а навошта, я не ведаю. Ну, мне здаецца, гэта вот як лето прыйшло, вот я зараз іду па беразе Днепра, і тут столькі кветак, яны настолькі цудоўныя. Мне, скажем, як не ботаніку, простаму чалавеку вельмі цяжка растлумачыць, навошта тут гэтыя лётаюць матылькі, навошта птушкі спяваюць, навошта гэтыя кветкі. Але гэта, неверагодна прыгожа і, напаўняе вот нейкім сэнсам. Ты не ведаеш нават якім сэнсам чаго, але ты адчуваеш, што сэнс ёсць. Вот, і паэзія гэта, вот такі ж цуд, як нейкая музыка, як нейкая вот мелодыя, якая, скажем, просто робіць паветра вакол нас прыгажэйшым, каб мы адчувалі сябе, трошку больш напоўненымі, а не бессэнсоўнымі. Вот так, напэўна. Вы сказалі, што вы вось хочаце быць як паэтка ідэальная, што вось гэтыя вершы дапрацоўваеце, дапешчваеце і так далей. Можа, я б вас намовіў, каб вы прачыталі ўжо адзін з такіх ідэальных вершаў, які знойдзецца ў вашай наступнай кнізе. Маю надзею увосень. Не прачыталі б вы нам у мікрафон такі верш? Добра, толькі давайте мы не будем іх пазіцыянаваць як ідэальныя, потому что я все-таки боюсь так казаць про свои вершы. Скажем, есть просто любимые вершы, якія вот любіш і вот адчуваеш, што ён такі, якім ты хочаш яго бачыць. Прочитаю вам некалькі. Просто ісці мимо пярэстых ісцін, мимо чужых далоняў, каханых калісьці, мимо чужога змроку чужога. Просто ісці скрозь дакучлівых шораў, шоргат, мимо пустых апалонаў, усіх палонаў, слухаць, як ветер пяе ў шевялюрах клёнаў, слухаць, як туліцца восень да ног тонным лісцем. Просто ісці, бо дарога і ёсць выйсці. Можа быць, яшчэ адзін. Так, калі ласка. Калі нам час дазволіць. Дазволіць, канешне. Так свяціцца імя, так ідзе валадарства тваё,
быццам хтосьці ў грудзях мне прарэзаў аконны праём. І ўтрапёна ўзіраецца ў свет, зноў жывымі вачыма. Сумны вязень, даўно забыты, дзівак нечыйны. Кажа, Господи, ну і адчайная ж воля твоя, але што не дасі, вось ён я, твой маленькі ваяр, твой даверлівы блазан, пылок на тваім плашчы. Праўда ж, хораша, разам скажы, ну, чаму ты маўчыш? Хай да моташы ў вішнае тло, мне давалася ў знакі, але ўсё, што я вынес адсюль, гэта енк падзякі. Вось я, выціснуў боль, выбіў змрок, перажыў зіму. Ладно, Бог з ім са словам. Я верую дыханню твайму. Вось такія вершы будуць у новай кнізе. Добра, можа, якраз пасля гэтых двух вершах я вам задаў такое пытанне, як бы крышку такое нечаканае. Чаго б вы хацелі дацягнуць у беларускай літаратуры? Вось скарыстаць напоўніцу той творчы патэнцыял, які ў вас закладзены, стаць класікам, атрымаць дзяржаўную прэмію. Што думае паэт менавіта, калі ён піша вершы? Чаго ён хоча? Конечно, сам момент писания, это момент життя, ты просто этим живешь. Это как спитать, на что ты дыхаешь, правильно? Тому, ну, ты пишешь тому, что пишется, тому, что ты отчуваешь, что ты не можешь иначе. Есть некий момент такого самозахопления, в этом тяжко сказать. Это такая складанная тема, да, там, ці треба нам некое признание, ці мы чекаем там неких добрых слов и премии свой адрес. И мне хотелось, чтобы я могла писать верши свободно, чтобы я не отчувала свою вину за это. Чтобы не треба было вот этот час на написание вершаў, там, на займание книгами, каб не трэба было час і грошы на гэта знаходзіць і адрываць іх у сям'і, у нейкіх такіх больш, ну, жыццёвых такіх прыземленых рэчаў, таму што, ну, мы жывем у такіх умовах, што, скажем, быць паэтам, гэта заўсёды трэба там рабіць кнігу за свой кошт, гэта трэба неяк, ну, калі трэба вырываць час у нейкай асноўнай працы. Мне вот ад гэтага бывае цяжка. Мне б хацелася, скажем, быць паэтам і казаць заўсёды, я паэт, гэта вот моя прафесія, да, я паэт па жыцці, каб мне не трэба было думаць пра то, як яшчэ зарадзіць грошы там на хлеб, на дзяцей, там на нейкія іншыя рэчы, як там пабудаваць гэту кватэру ці нешта яшчэ. Таму што, ну, пакуль што паэзія гэта проста паветра, і яна нічога, амаль нічога матэрыяльнага не прыносіць, такога сур'ёзнага. Ад гэтага бывае, канешне, крыху, ну, просто тяжко. Ты тому, что мусишь жить такое подвойное жыццё. Жыццё нормального человека, звычайнага, які там шукае працу і спрабуе неяк тут уладкавацца ў гэтым свеце. І трэба яшчэ паспець і другое жыццё таксама поўнае пражыць. Вельмі хочацца пражыць гэтае другое жыццё поўным, жыццё паэта, сапраўдным, каб не пераключацца. Але переключаться доводится. Короче, вот это тяжко. А уже премия, не премия, там, як тебе там будут называть, потом классиком, не классиком, это, конечно, просто ярлыки, просто словы, яны нічога не значат. Але вот хотелось, каб некае у грамадства было, может быть, іншае стаўленне, у дзяржавы было іншае стаўленне да людзей, якія пішуць, каб все-таки нам было трошку прасцей, каб мы мелі хоць нейкія выгоды, там, хоць часовыя, каб спокойно писать. Скажем, вот як я ездила у резиденцию молодого литератора у Вілі, и я чула, боже мой, 2 тыдні, мне просто не трэба было кожны дзень гатаваць ежу на ўсю сям'ю і мыць посуд за ўсімі. Оказывается, нават адна гэтая рэч вызваляе столькі часу. Можна столькі напісаць нават за 2 тыдні вот гэтага спакойнага побыту, калі у тебе, ну, все ёсць. Ёсць пакойчык асобны, ёсць нават стол свой ложак, там, ну, ёсць нейкая мінімальная ежа. Ну, нават гэтага я ў звычайным жыцці не маю. І, канешне, вот гэтага ўсяго не хапае, гэтага б мне хацелася дасягнуць. Але я стараюся з нейкім такім даверам да Бога жыць. Раз гэтыя вершы ёсць, то няхай яны проста будуць, пішуцца, а ўжо што атрымаецца, ну, то і атрымаецца. У прынцыпе, я шчаслівы чалавек, скажем, у мяне шмат даволі чытачоў, такіх вот аднадумцаў, людзей, якія мяне разумеюць, і падтрымку я ўвесь час адчуваю, таму скардзіцца мне, ну, няма на што абсалютна. Вы сказалі пра гэтую паездку, так, у Дом творчасці. Куды гэта была паездка? У Вільню. У Вільні, да? І калі гэта было? По-моему, у 16-м годзе, я уже не помню, гады 3 тому. Ага, это было гады 3 тому. Давно гэта было вот один раз у моем жыцці, быў такі досвід, і мне вельмі спадабалася. Я разумею, што калі б такіх досвідаў было больш, вот калі б хаця б раз на год мне хто-нибудь выпускаў там на месяц куды-нибудь пажыць і спакойна, ну, папісаць, то мне было б нашмат больш кніжак, і я б зусім па-іншаму сябе адчувала, канешне. А так, вот, у сённяшняй Беларусі, ну, няма ніякіх магчымасцяў для творцы, каб спакойна проста працаваць. Таму я там читаю, вот зараз Некляю з'ехаў у Швецыю,
там, каб напісаць раман. Я яго вельмі разумею, таму што пакуль ты не з'едзеш хаця б на пэўны час, ты не можаш скончыць твор, не можаш скончыць нармальна кніжку, таму што тебе ўвесь час рвуць кудысьці на кавалкі, асабліва калі яшчэ ёсць сям'я і трэба вырашаць увесь час нейкія пытанні жыццёвыя. Ну, канешне, гэта вельмі цяжка, таму што паэту важна жыць у сваім паветры, вот у сваім нейкім асяродку гэтым, каб стваралася натхненне. А калі ты выключаешся па некалькі разоў на дзень з гэтага асяродку, выключаешся ў гэтае будзённае жыццё, то вельмі цяжка дапісаць твор. Нават маленькі вершык цяжка стварыць. Настя, теперь хотел бы запытаться уже не про вашу поэзию, а про поэзию іншых. Ці любите вы читать менавіта чужую поэзию? И коли так, так что вы теперь читаете? Якія поэты, якая поэзия вам найбольш даспадобы? Я читаць увогуле люблю, але не заўсёды маю на гэта час. Ну і часам раблю сабе такія перапынкі, скажем, просто каб асвежыць галаву, таму што ўсё-таки чужыя тэксты, калі іх вельмі многа чытаеш, яны таксама нейкі ўплыў аказваюць. Ну, на сённяшні дзень, допустим, вот у мяне там на столе лежаць стосікі кніжак, якія я часто раскрываю, зазіраю. І зараз у мяне там Рабіндранат Тагор ляжыць па-беларуску з серыі «Паэты планеты». Вот я сабе Барадуріна «Тастамент» набыла, мне вельмі падабаецца. Барадуріна я ўвогуле магу чытаць бясконца з любога месца. Буралкіна. Яшчэ я читаю Facebook, як усе беларускія пісьменнікі. У Facebook таксама часам ёсць аўтары цікавыя, якіх там чакаеш, якіх хочацца чытаць. Там, допустим, той же Дмітрый Стросаў, там Ліна Казакова, ёсць Сабіна Брыло. Мне вельмі падабаецца Артур Камароўскі, такі малады паэт беларускі, ён піша просто неверагодныя вершы заўсёды, я так чакаю. Ну, вот ёсць аўтары. Ёсць там Валентина Аксак, Марыя Вайцішонак, Антаніна Хатэнка, з тых, хто мне блізкі, з нашых жанчын. Карці хапае аўтараў. Насамрэч, калі паглыбляцца, то я читаю не так много, але все-таки стараюся сашыць за тым, што адбываецца, і нешта лавіць для сябе. На заканчэнне, можа, я запытаў бы вас, паколькі вы сказалі, што вось вам ад часу да часу хочацца з'ехаць з Рагачова кудысьці ў такое месца, дзе можна сесці спакойна і пісаць вершы, не думаць пра тое, як пра надзённае. Дык я, можа, запытаю вас, пра якія гарады, у якіх гарадах вы хацелі пабываць, марылі пабываць і пабачыць. Ёсць такія гарады ў свеце? Ці проста вам усё роўна дзе? Там, дзе толькі было б, скажем, спакой і зручна было пісаць? Так, спакой і зручна пісаць гэта адно, а яшчэ часам хочацца вандраваць проста па гарадах, каб, набірацца нейкіх уражанняў. Там, глядзець, як жывуць іншыя людзі. І, канешне, з гэтага пункту гледжання мне ўсё адно куды вандраваць. Я мару пабываць у Фінляндыі, я мару пабываць у Італіі, у Ізраілі мару пабываць. Насамрэч шмат цікавых для мяне краін. У прынцыпе, куды б мяне лёс не закінуў, я думаю, мне будзе цікава. Мне падабаецца, што нейкая вот гэтая цікавасць да жыцця нікуды не знікае. Дзівішся часам, здаецца, ўжо вот старэеш, нешта павінна улагоджвацца ўнутры. Усё родно цікава ўсё, цікавыя людзі, цікавыя гарады. Таму я думаю, куды б мяне не закінула жыццё, мне ў любым выпадку будзе штосьці там цікава. Ну, мне так даволі цікава было пачуць ад вас. Вы ж з пакалення маіх сыноў, і вы кажаце ўжо, я старею. Ну, Бог ты мой. У гэтым веку... Бывае такое адчуванне старею, так, але мне вельмі сорамна калена ў мяне ўзнікае, я там часам бачу людзей, які там у 2 разы за мяне старэйшыя, і яны яшчэ там могуць, не знаю, ствараць сям'ю, там закахацца, кудысьці ехаць, чагосьці хацець. Таму, калі на мяне находзіць гэтае пачуццё, што я старею, я стараюся яго нікому не расказваць, не прызнавацца. Вот, насамрэч старэе цела, і гэта крыху нечакана, што яно так вельмі хутка здае пазіцыі. Я чамусьці думаў, што до 50 буду лётаць такім матыльком, такая вся буду так маладая, стройная, вот, а нейкія просто фізічныя гэтыя хваробы навальваюцца, аднімаюць шмат часу, і, канешне, гэта так бянтэжыць і прымушае па-іншаму глядзець на жыццё, але гэта і прымушае цябе, чагосьці больш хацець і больш кудысьці рухацца, хацець чагосьці паспець, як хутчэй. Так што ў гэтым таксама ёсць свае плюсы. Дзякую, Наста. Гэта была гутарка з Настай Кудасавай, паэткай з Рагачова, якая час ад часу выязджае з гэтага гораду над Дняпром, але заўсёды туды вяртаецца. З вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.